Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг, і я його кіраўнік Вейс Владислав. 20 сакавіка адбылася зборная гульня клуба «Вараг» на пляцоўцы «Новае поле», у якой я прыняў удзел. На гульні я выкарыстоўваў абсталяванне вытворцы LSD Electronics у якасці асноўнай зброі. Штурмавая вінтоўка М4 Хоні Бадгер. Дзякуючы таму, што гэта М-серыя, то ў страйкбольных крамах на яе можна быць мноства рознага абважвання. У маім выпадку я набыў тактычную рукоять, класічную ручку М16 з механічным прыцэлам, умацаванне для рамня і сам двухкропкавы рамень. У якасці дапаможнай зброі выкарыстоўваю пісталет «Грач» і гранату, якая вельмі цудоўна выкарыстоўваецца ў будынках. У відэа разгледзім сцэнар паэтапны захоп 3 кантрольных кропак. Ну і паглядзім, як з усімі гэтымі цацкамі адразу мне ўдалося гуляць. Паехалі! Прабіраюся да першай кропкі праз першы паверх будынка. Наперадзе ідзе грэшнік. Загадзя прастрэлюю небяспечныя напрамкі, дзе могуць быць гульцы супернікаў. Заўважаю суперніка. Мінус Богуслав. І знішчаю суперніка на вугле суседняга будынка. Асцярожна выходжу за вугал. Нікога не бачу. Бягу да кропкі. Захапіў кропку, але не заўважыў магната, які яе бараніў. Ён забіў мяне і перазахапіў кропку. Бачу, што там ідзе бой, і там не прайсці. Зноў рушу праз першы паверх. Так, грэшнік утрымлівае гэты пакой. Не заўважае мяне Богуслав, і я змог захапіць кропку. Центр взял, надо прикрытие. Пачынаем яе бараніць. Прикрытие на центр надо, на центр прикрытия. Забиваю магната. Лев! Игорь, подходите! Крычу за падмогай, але мяне забіваюць. У выніку першую кропку мы страцілі. Так, вырашаю прабірацца праз падвал да другой кропкі. Так, прабіраемся праз терму, праз цемру. Тут ужо накапілася шмат нашых гульцоў. У пастора трапілі. Там небяспечна.
пастар вырашыў выклікаць агонь на сябе. Так, скарпіён прабягае ў суседні пакой, а я тым часам заўважаю стралка і знішчаю яго. Ведаю, што ў наступным пакоі супернік, таму спачатку кідаю гранату. Кидаюся да кропкі, скончыліся патроны, выхопліваю пісталет і мяне забіваюць. Граната не закранула абаранялага суперніка. Так. Спрабую зноў прайсці праз першы паверх. Так, бачу Людвіга. Разам выходзім у галоўны пакой. Тут нікога няма. Усё чыста. Накіроўваюся пад лесвіцу. Адтуль вельмі добра бачна другую кропку. Тим, держи эту позицию. Держи эту позицию, вот тут будет. Ребята, займите оборону, не бегите. Дзеці абляпілі падвал. Кропка перазахоплена нами, садимся в оборону. Лев, Лев, смотри тот угол, там твой папа любит выходить, будешь его наказывать. Лев, сядь вот тут, займи тот угол. Я буду смотреть под нос. А нет, твой папа. Лев, аккуратно. Лев, вот сюда, сюда. Размяшчаю дзіцёнка на пазіцыі, каб ён прыкрываў адзін з небяспечных напрамкаў. Сильно не высовывайся. Вот сиди и смотри на тот угол. Я буду смотреть под нос. Место позиции взяли. Сейчас должны победить. Подвал держим, подвал держим. Видишь, что было? У цемры нічога не бачна, пастрэльваю на ўсякі выпадак. Па водгуку слышу, што там сядзіць наш. Лев! Лев, угол, ну там противник, прикрывай меня! З напрамку, які прыкрывае леў, у мяне трапілі. Відаць, што ён дрэнна бачыў вугал будынка, таму саджу яго вышэй. Давай руку, подними сюда. Вот в этом угле быть, смотри на угол. Видишь угол? Потому что, видишь, дядя Магнат вышел, меня ранить успел. Нехороший человек. Все, видишь угол? Молодец. Не упускай. Молодчина. Зараз усё добра. Супернік адправіўся на рэст. Он тебя сейчас не видел, он видел меня, поэтому говорим, скакивать. Не в первую очередь целиться в меня. И стопорник давай. Дарана забілі, я стрэльнуў у цемру і ў некага трапіў.
Забили меня сверху. Хутенько бегу оживляться и обратно спробовать вернуться на эту позицию. Так, бачу, що Тим, льва возвращаемся забили. на те же позиции. Значить, на позиції нікого не зосталося. Треба пробиватися з боєм. Так, у меня одни культрапели. Перезараджаюся. У меня стреляли сзаду. Значит, мимо было. Кропка наша. Лев, пробирайся ко мне. Позицію зайняв. Тримаюсь і чекаю, пакуль до мяне падойдзе падмога. Дзеці Леў і Даран. Дзеці можа дрэнна ходзіць у атаку, а вось абарону трымаюць вельмі цудоўна. Лев, давай. Да мяне дайшоў Леў. Нешта ён сёння часта падае. Сажу яго на тую ж пазіцыю. Заблытаўся ў дроце. Вызваляю яго. Добрая спроба магната перазахапіць кропку, але я яму не дазваляю гэтага зрабіць. А вось Багусоў скарыстаўся выпадкам, пакуль я перазараджаў зброю. Але гэта часовая з'ява. І я перазахопліваю яе обратно. Лев, будь там. Так, усё добра. Працягваем бараніць кропку. Даррен, занимай угол. Вторая точка отыграла, уходим на крышу. Другая кропка утрымана нами. Лев, Пераходзім да захопу трэцяй кропкі, якая змешчана на даху сейчас будынка. играет крыша. Ты, в принципе, можешь здесь эту позицию смотреть, чтобы они не ходили к нам, хорошо? Хотя лучше давай. Ай-яй-яй. Гульня гульнёй, а за бяспекай трэба сачыць. Нет, честно говоря. Лев, что-то серьезно. В общем, сюда больше вниз не спускайся. Давай руку. Вырашылі разам ісці ў будынак. За мной. Лев, иди сюда. Все, смотри. Иди сюда. Стой тут. Ты видишь проход в подвале и смотришь, чтобы они там не ходили, хорошо? Все. И по возможности возвращайся на эту позицию. Размясціў льва на новай пазіцыі, якую ён выдатна утрымліваў да канца місіі. Будешь тут. А сам пайшоў на палову будынка супернікаў, каб непрыкметна трапіць на дах.
Тут забитые соперники идут на свой респ. И я на всякий выпадок по им постреливаю. Забитый снайпер Бабай. Замечательно. Все чисто. Поднимаюсь на дах. Осторожно виходжу. Бачу снайпера Вову у нашому окні. Забиваю його. Вову снял с нашего здания. Він мене зауважив, але полічив, що я свой. І я гэтым скористався. Вова убит. Боюся, що по лестниці подиметься суперник, тому поглядаю на її. І осторожно розглядаю дах. Бачу, що електромонтажник стріляє у кропку. Я нічого не змог зробити. Перезаряджаюся. І чую, що у мене апошній магазин. Ось Бабай поднимался ко мне с тылу. Точка покрашена или нет? Я пока у них на крыше. Удокладняю, чим кольором горить кропка, і іду на штурм. Бачу магната зліва на даху. Мінус магнат. Надпись сняла с вашей стороны. Забиваю электромонтажника. Скончиваются патроны. Выхопливаю пистолет. Стреляю у кропку. Перезахопливаю. И меня забивают. Точку покрасил, убит. Ось так. На гэтым моменце відэа можна скончыць. Далей нічога цікавага не адбылося. У выніку трэцюю кропку мы не ўтрымалі, і пабеда засталася за блакітнымі. Спадзяюся, што маё відэа вам спадабалася, і я пабачу пад ім лайкі ды каментары. Усім вялікі дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч.